Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Як жа мне падабаецца гэтая гісторыя з тым, як развіваюцца падзеі у беларускай апазіцыі, которая знаходзіцца за межамі краіны, пасля таго, як выпусцілі з калоніі Сергея Тихановского. Мы з вами казалі, што Лукашенко, здзейсніўшы вось гэты геніяльны крок і выпусціўшы Тихановскага, ён, як кажуць у народзе, пусціў казла ў агарод. Яшчэ меркавалі мы, што па выніку ўсіх пертурбацый Тихановскі апынецца ў Маскве, урэшце рэшт. Мы і раней і далей так думаем, выбачайце. Вось. Таму што падзеі цяпер набылі вось якую якасць. Святлана Тихановская з вясковай дурёхі ператварылася ў хітрую грантасмочку. Дзякуючы, вядома, сваім куратарам, па сутнасці з усяго свету. Тут і Вячорка прыехаў з Амерыкі, там і папрыязджалі з Беларусі такія зубры, там Меленкевич, Лябедзька, Добравольскі. Это лепшыя грантасмокі ў свеце, дарэчы. Ніякія негры ім не дакажуць, амерыканскія, ці какія там і тыя, как они там. Сомалі з эфіопамі. Тут ёй у дзелавой хватцы не адмовіш. Вот пагадзіцеся. Паважаем, Светлана. І раптам у ейны гарод, як мы ўжо казалі па-народнаму, выпускаюць яшчэ больш хітра вывернутага супруга Сярожу, который адразу заяўляе, вядома, прэтэнзіі на сваю долю ў бізнесе, сямейным, так бы мовіць, і ў бізнесе яе саўдзельнікаў, у бізнесе, за который ён адсядзеў, адпакутаваў, і за который яны ў значнай ступені павінны быць удзячны Сергею Тихановскому. Маўляў, у мяне рэжым забраў, то бок падкінуў $890 000, і хто мне іх цяпер пакрые? А табе, між іншым, Света, да, можа і казаў, а можа не казаў, так вот падразумеваецца. Той жа рэжым даў незваротных 15 кіль зялёных перад пераездам у Вільню. І ніхто цябе не прымушаў, просто табе далі, ды яшчэ сказалі, так, як вы прасілі. І яна не пярэчыла, што яна прасіла. А што тычыцца Халдзея Прокопьева, на которого намекаюць, значыцца, у колах апазіцыі, і который цяпер акучвае Тихановскага, то ягоная заангажаванасць у беларускай апазіцыі і раней выклікала, і цяпер выклікае прыкладна тыя ж пытанні, якія выклікаў Пратасевіч, сумна вядомы, задоўга да гэтай знакамітай класічнай тайнай аперацыі па ягонай эвакуацыі ў Беларусь. Праз пасадку самалёта рейса Райавіа і Райнэакт, забыў. Складанае ірландскае слово. Такім чынам, агентура, як мы бачым, кусае ўласны хвост. Для агентуры гэта звыклая з'ява. Для этой публікі з'ява звычайна, таму што яны менавіта так сябе паводзяць заўсёды. Зрэшты, самі збеглыя таксама пазбавіліся маёмасці. Тут таксама не скажаш. Не ўсе, тыя, хто своечасова не перепісаў маёмасць на іншых людзей. Адным словам, як казаў Дзяржынскі, толькі святыя і злыдні могуць служыць у мяне. На жаль, святыя сыходзяць, і я застаюся са злыднямі. Так, Сярожа? Ехаў у Маскву да сваіх сяброў, рэвалюцыянер ты наш. У дадатак нам абяцаюць, тыя, хто меў дачыненне да Тихановскага у выгнанні, нам абяцаюць чарговую порцыю кампрамата на Сярожу.
Ах, да чаго ж у мяне, яшчэ раз паўтару, да чаго ж мне падабаецца гэтая гісторыя з беларускай лубянскай апазіцыі. З кожным разам яна ўсё больш вытанчаная, літаратурная, ну, просто гатовы сюжэт, гатовы сцэнар для п'есы, для рамана шпіёнска-палітычнага. Вот фільм вот такі атрымаўся бы у Галівудзе. Ну, трошки так это самое, припудрить основные сюжетные линии, ничего не змяняючи, так просто, ну, чисто литературно працаваць, и кинематографично. Был бы боевик. Ну, а вы что скажете, шановное господарство? Кто там пераможа з этих, так сказать, процілеглых боков белорусской лубянской оппозиции? Напишите, калі ласка, в комментариях. До побачення.